Вас вітає інформаційна служба телеканалу МКТБ. У ефірі новини «Час місцевий». У студії працює Сергій Пахомов. Сьогодні у випуску. Вислухати кожного і допомогти. Черговий прийом громадян провела депутат Палати представників Національного сходу Республіки Білорусь Людмила Кананович, що хвилює молодеченців. Кадры для вёски. У районе прошли профориентационные мероприятия для будущих выпускников. У здоровом теле здоровый дух. Школьники рыхтуются до республиканской олимпиады по физичной культуре. Пройдена у Молодечне. Вислухати кожного і допомогти. Черговий прийом навідувальників провела депутат Палати представників Національного сходу Республіки Білорусь Людмила Кананович. Питання, які хвилюють жихарів регіону, саме різне. Це працевладкування і налічення пенсій, отримання орендного жилья, капітальні і бягучі ремонти шматквартирних домов, обладкування придомових територій і інше. Розбиратися з ситуаціями депутату допомагали спеціалісти різних управлінь і служб райвиконкома. Усе проблемні моменти, які озвучували під час зустрічі виборщики, узяті на контроль. Некоторі питання вирішалися, що називається, прямо на місці. Кадри для вёски. На протягу 3 днів у районі проходили профорієнтаційні мероприятия для учнів 9 класів. Організатори старалися допомогти випускникам виявити їх професійні здольності і познайомити з ліцеями і коледжами сільськогосподарчого профілю. Тему протягне наш кореспондент. Атрымаць сёння любую адукацыю не праблема. Праблема вызначыцца з выбарам прафесіі, каб і душа ляжала, і зарплата задавальняла. Спецыялісты ўправлення адукацыі сельскай гаспадаркі райвыканкама, службы занятасці, прафсаюзаў, прадстаўнікі каледжаў і ліцэяў Міншчыны агітавалі сённяшніх дзевяцікласнікаў звязаць лёсы з работай на зямлі. На вёсцы заўсёды патрэбны гаспадары, і кожная сельгасарганізацыя стараецца прапанаваць найлепшыя умовы маладым спецыялістам. Чем можно привлечь сегодня работников в сельском хозяйстве, то это, конечно, созданием условий труда, достойной оплаты. И, как зачастую у нас жалуются работники, отсутствие выходных. Ну, сейчас времена меняются, техника меняется, подходы в выходные. Сегодняшнее время не составляет уже проблемы. Сегодня в некоторых хозяйствах мы уже сознательно идем на сокращение рабочего времени и вводим дополнительные выходные. Поэтому эта проблема уже тоже отпала. У ліцэях і каледжах можна адначасова атрымаць і прафесію, сярэднюю адукацыю. Прадстаўнікі гэтых устаноў прывезлі відэафільмы, адказвалі на ўсе пытанні старшакласнікаў. Прыемных бонусаў шмат. Многія каледжы маюць сувязі з замежжам, і моладзь праходзіць там вытворчую практыку. У дыпломах выпускнікоў значыцца адразу 2-3 спецыяльнасці. Інтэрнаты, бясплатнае харчаванне, стыпендыя, гарантаванае месца работы. Студэнтам інстытутаў пра такія ўмовы застаецца толькі марыць. Каждый год мы распределяем всех 100%. Даже вот некоторые организации у нас просят, что вот выделите такого специалиста, а мы не можем, потому что уже как бы все распределены. Сённяшняя моладзь па складу мыслення на зусім не такая, як год 20-30 таму. Многія з выпускнікоў, атрымаўшы адукацыю, думаюць пра ўласны бізнес на зямлі. Многія сумяшчаюць работу ў сельгасарганізацыі і вядуць уласную гаспадарку. Іншыя, пажыўшы гадамі на здымных кватэрах у горадзе, узгадваюць бацькоўскі дом і вяртаюцца ў вёску. Вось тут, як палачка-выручалачка, і прыйдзе на дапамогу дыплом сельгаскаледжа. Ну, а акрамя непасрэдна работы, сённяшнія дзевяцікласнікі хочуць мець і належны сацкультбыт на вёсцы и жилье. Хотелось бы, чтобы медицина была на достойном уровне и чтобы в магазинах было больше выбора и товаров, потому что ездить постоянно в город очень трудно и долго. Каледж ці ліцэй – гэта толькі першая прыступка для тых, хто захоча вучыцца далей і ў будучым стаць кіраўніком. Тут кожны павінен кіравацца сваім інтарэсам. Самае сумнае, калі прафесію за маладога чалавека выбіраюць бацькі. І ў чым яшчэ ўпэўнены спецыялісты аграпрамысловага комплексу, дык гэта ў тым, што будучага ветэрынара, інжынера ці агранома патрэбна гадаваць са школьнай парты. Тут ужо аграрныя класы ўсім у дапамогу. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ.
Пожар у офисе. 15 сакавіка днем у Маладзечынскі ГРА НС поступило поведомление об узгаранні у городе Маладзечна по улице Рабочей. Установлено, что пожар отбыўся в вытворчым будынку, на першым паверсе якого знаходзіцца склад, на другім – офіс. Будынак належыць адкрытаму акцыянернаму таварыству «Радашковецкі бетонны». У выніку агнём знішчана і пашкоджана маёмасць у офісным памяшканні. Прычына пожару устанавливается. Разглядваемыя версіі – кароткае замыканне праводкі і неасцярожнае абыходжанне з агнём. З пачатку году на тэрыторыі раёна адбылося 20 пажараў, у якіх загінулі 5 чалавек. Асцярожна калодзежная вода. Хаця гідраметэаролагі не прагназіруюць сёлета вялікіх паводак і падтапленняў, але ўзровень грунтовых вод павышаецца кожную вясну. А гэта значыць, што ў калодзежы могуць трапіць самыя розныя непажаданыя рэчывы і хімічныя злучэнні, нітраты, нафтапрадукты, угнаенне з палёў і фермаў, хваробатворныя мікробы. Большасць сельскіх жыхароў ваду спажываюць не з цэнтралізаванага водаправода, а са студняў. Састав вады ў загарадных дамах можна вызначыць толькі з дапамогай хімічнага аналіза. Таму спецыялісты Маладзечынскага занальнага цэнтра гігіены і эпідэміялогіі раяць усім жыхарам не забываць пра асабістыя правілы бяспекі пры выкарыстанні вады з калодзежаў і артэзіянскіх свідравін. У Маладзечынскім занальным цэнтры, па даным лабараторных іспытаў, якія мы правялі ў 2018 годзе, амаль каждая полова воды, 45%, не адпавядала гігіенічным патрабаванням, не адпавядала якасці. Таму я заклікаю ўсіх увесну гатаваць або кіпяціць ваду са студняй, нават сваіх асобных, не менш чым 15 хвілін. Таксама варта было б потрапляць вясной ваду або водаправодную, або бутылірованую, якая мае гарантованую якасць. Віншуем з перамогай. Юнакі і дзяўчаты меншыны заваявалі 12 узнагарод на 10-м рэспубліканскім конкурсе навукова-тэхнічнай творчасці школьнікаў і навучэнцаў «Тэхнаінтэлект». Вельмі прыемна, што ў іх ліку і нашы землякі. Дыпломам другой ступені адзначана работы Івана Бобрыка, вучня 11 класа Маладзечынскай спецыяльна-агульнаадукацыйнай школы-інтэрната і яго настаўніка Фёдора Михайловича Філіповіча у секцыі «Авіацыя, касманаўтыка і аэракасмічная тэхніка». Навуковыя распрацоўкі і праекты юныя даследчыкі прадставілі па 13 накірунках. Усяго за перамогу змагаліся больш за 200 рабят ва ўзросце з 14 да 18 год з усёй краіны. «Тэхнаінтэлект» – гэта стартавая пляцоўка для стварэння маладзёжных інавацыйных праектаў, магчымасць рэалізаваць навукова і пазнавальныя інтарэсы, закласці асновы сваёй будучай вучобы ў прэстыжнай вышэйшай навучальнай установе краіны і атрымаць запатрабаваную спецыяльнасць. Між іншым, пераможцы і прызёры конкурсу рэкамендаваны ў банк адораных і таленавітых дзяцей і моладзі Рэспублікі Беларусь. Те знания, которые мы получили на дополнительных уроках физики, пригодятся нам для поступления в вузы. Я мечтаю поступить в БНТУ и точно знаю, что физик там пригодится. У здаровым целе здаровы дух. Школьнікі рыхтуюцца да рэспубліканскай алімпіяды па фізічнай культуры. Пройдзе на ў Маладзечні. У мерапрыемстве прымуць удзел па 10 прадстаўнікоў ад кожнай вобласці і горада Мінска. Пераможцы абласных этапаў алімпіяды ў дадзенай дысцыпліне. Удзельнікаў чакаюць 4 туры, дзе трэба прайсці тэарэтычнае і практычнае выпрабаванне. Пераможца фіналу атрымае права без уступных экзаменаў бясплатна навучацца ў Інстытуце фізічнай культуры альбо Беларускім дзяржаўным педагагічным універсітэце імя Максіма Танка па адпаведным профілі. Гэта ўся інфармацыя выпуску. Наперадзе прагноз надвор'я, не пераключайцеся.